Вітаю ўсіх. Вітаю ўсіх. Зараз будзем пачынаць. Правяраю ўсё. Прадпрагляд ёсць. Гук ёсць. Так? Так, ёсць. Цудоўна. Вітаю ўсіх, вітанкі. Сёння мы возьмем... Гэта будзе хутчэй за ўсё апошні стрым па Міо, таму што мы хутчэй за ўсё возьмем паўзу. І у нас літаральна ўжо ўчора мне ўжо даступны Styx, просто што Styx Blades of Grit, які толькі выйшаў, яшчэ не выйшаў нават афіцыйна, выхад яго атрымліваецца заўтра, просто што ў мяне ўжо ёсць ранні доступ да яго. Я не гуляў яго, вось, і таму можа быць нават сёння на стрыме яго запушу і крыху пагуляем, вось, яшчэ паглядзім. Але у Міо у нас ўсё яшчэ застаецца на магчымасць выйграць ключыкі, як мінімум адзін ключык. Вось, і гэтым я жадаю сёння скарыстацца, таму што я не ведаю... Я паглядзеў, карацей, ужо ўсё ж такі знайшоў цудоўны відос, які паказвае мне канкрэтна тое, што я шукаў. І мы можам з пакоямі і з ключыкамі закрыць пытанне літаральна зараз, таму што ўсе ключыкі знаходзяцца... Усе пакоі знаходзяцца літаральна ў пачатку. Так, зараз давайте вось тут можа. Оп, пачэпімся. Я зараз гэтыя схаваныя пакоі пачыняю. Яны ў нечаканых... Пачакайце-ка, дарэчы, мне падаецца, можа я гэта знаходзіў? Пакой, не? Не знаходзіў. Добра. Як справа з дакументамі? З дакументамі ўсё добра. З маімі пытанне закрыта і учора ўсё. Тыпу, я скончыў. Далей толькі чакаць яшчэ там рашэнне ўжонда, карацей. Яшчэ гэта займе пэўны час. Вось. Але што застаецца яшчэ, гэта, у жонкі ёсць пытанні, як сам дакументы яе патрэбна, і гэта будзе яшчэ заўтра вырашацца. Так што заўтра, можа быць, скарочаны стрым будзе, паедзем з яе дакументамі калупацца. Вітаю, Лекса, вітаночкі. Так, мы зараз закрываем поўнасцю пытанне з ключыкам на Міо, так? Розыгрыш, калі мне дадуць ключык, то розыгрыш будзе трохі пазней, я хутчэй за ўсё на нейкі пятнічны стрым яго пакіну. Ось, там будзем вырашаць. Так, гэта запіс. Дарослы не могуць спыніцца, ўсё працягваюць расказваць пра, як это, абяцаную зямлю. Так, Promised Land. Зямлю абітаваную. І як там не будзе ніякіх сцен, і столь там будзе пустая, і там будзе шмат раслін, і нават жывёл, і ўсё будзе такое вялікае, што ты можаш загубіцца і не знайсці свой шлях дадому. Гэта пужаюча. Я не жадаю гэтай зямлі. Я не... Так. Вось тут сказано будзе I don't want the Promised Land. I never promised anything. Таму што як меркаванне дзіцёнка не разумее, што такое зямля абітаваная. То есть гэта слова абітаваны. Абяцаная зямля на ангельскім, я нічога не абяцала. Тут ужо ёсць сад, і ён ужо прыгожы і жывы, і я заўсёды магу вярнуцца дадому, калі я пажадаю. Мама кажа, што гэта тое, дзе я была народжана. Нам сапраўды патрэбна туды ісці. Гэта сумневы подыха. Гэта схаваны пакой подыха, які якраз такі ў садзе знаходзіцца пярліна. Давайте патлумачу трошкі за пярліны і увогуле канструкцыю карабля трохі, так, гэта важна. Які пакой мне застаўся? Зверху там яшчэ заставаўся адзін. Вось, насамрэч, мы амаль усе пакоі знайшлі. У нас амаль усё было, я даглядзеў ужо ў падказках, там апошнія два. Карацей, не хапае аднаго пакоя, а самі пярліны, давайте вось гэты парадак, ось, дарэчы, адна з пярліны ўжо знішчаная там злева знізу, здаравенная. Як працуе гэты працэс, поўнасцю падсумаваць? Знаходзіцца карабель у нас, які патрэбна кіраваць, нейкім чынам кіраваць. Ён здаравенны, я адразу ўжо дабраўся да гэтага самага, да пакою. Вельмі хутка. Гэта паляпшэнне майго пашкоджання будзе, так? Я думаю, што яшчэ ахоўнікаў гэтых можна пазнаходзіць. Вось. Для кожнага голаса ахоўнік. І мы вось з'яўляемся адным з такіх ахоўнікаў. Асма і Кіла. Вось. І яшчэ рэч нейкая.
А што там, пачакайце-ка? На схеме, бачце? На фоне. Што яна за схема такая? Так, это цікава. Там дакладна сакрэтачка нейкая паказваецца. І хутчэй за ўсё гэта вось яна, не? Вельмі падобная проста канструкцыя. Вось гэтая. Альбо яшчэ дзесьці ёсць такое. Не, нідзе больш такога не бачу. Канструкцыі падобнай. Цікава. Мне падаецца, там рэальна сакрэтачка нейкая паказаная. Ладно. Не бачу больш. Ну так. Гэта адзінае месца, якое падобнае, гэта вось яно, вось тут. А што гэта? Гэта... Не, пачакайце. Я зразумеў, гэта падказка на тое, як знайсці пакой, які мы ўжо знайшлі. Ён у нас ёсць. Слухайце, а можа быць, за ўвесь гэты час там былі падказкі на іншыя пакоі? Цікава. Я што зараз зраблю? Я зараз зраблю прабежку па пакоях, каб мне было прасцей адсылаць. Мне, каб пацвердзіць, што я пакой знайшоў, мне патрэбна адправіць відэа. І відэа з момантамі, як я гэта выконваю. Канкрэтным тайм-кодам, так. Вось, я зараз зраблю прабежку, я плюс-мінус маршрут сабе прыдумаў. Вось, і я думаю, я ведаю, як я гэта зраблю зараз. Вось, я хацеў пра перліны вам распавесці, а ў выніку зараз буду занимацца спідранам таго, што буду пакоі ўсе наведваць. Вітаю, Пурбай, вітанкі. Перліны самі па сабе гэта па сутнасці памешчаны чалавек унутр штукі, скажем так, яна выглядае як сфера перліны. Дарэчы, зараз давайте невялічкі у нас спідран. Гэта першы пакой. Зараз мы пойдзем у наступны, у другі. Давайте тайм-код сабе прыкладна запомніць. Мы пачалі на 7 хвіліне 30 секунд. Ось так ось прыкладна. Блин. Добра, ну адсюль пройдем. Ёсць. Чалавек, ну, нешта падобнае на чалавека. Нешта падобнае. Так, другі пакой ёсць. Давайте зараз далей. Я просто зараблю зараз хуткі прабег па ўсіх пакоях, каб паказаць, што, ну, каб мне можна было скінуць максімальна блізка адзін да аднаго і просто тайм-кодамі раскідацца. Вось і яшчэ адзін пакой. Трэці. Так. Чацвёрты пакой. За гэтым пакоем самая цікавая гісторыя ўвогуле будзе. Самая незразумелая. І мне прыйшлося праспойлерыць сабе гульню, на жаль. І прыйшлося паглядзець, што ды як. Я ў выніку разумею трошкі больш. Я, у прынцыпе, падаецца, зразумеў правільна сюжэт гульні, але не да канца, мне падаецца. Прям, ну, я з-за таго, што абмежаваныя спойлеры сабе атрымліваў, я шукаў, дзе гэтыя пакоі. Потым, урэшце рэшт, знайшоў, дзе чалавек падказвае. Вось гэты пакой мы першым знайшлі. Мы знайшлі яго амаль у самым пачатку гульні, можа бы, на самым першым стрыме. Вось, і у нас застаўся апошні пакой. Вітаю, ВРВ Геймінг. Вітаночки. Зараз я раблю апошні гэты самае. Так. Вось, і вось на апошні пакой. Усё. Атрымліваецца, у мяне за 2 хвіліны ёсць усе пакоі, і я буду ведаць, што з 7:30 до 9:40 у мяне будзе тое, што выразаць, тое, што закінуць на пацверджанне, што я знайшоў пакой, і гэта будзе нам ключик. Я спадзяюся, яны хутка пацвярджаюць. Ну вось, і я зараз магу займацца чым пажадаю. Дык вось, давайте хутенька пра перліны, я ўсё хацеў распавесці і ніяк не распавёў. Карабель кіруецца. Карабель спачатку быў зроблены для таго, каб яны знайшлі
зямлю, новую зямлю, сабе зямлю, так, то бок новую планету, каб пазбегнуць сваёй. Чаму з'ехалі яны з папярэдняй зямлі, я не ўпэўнены. Ну, можа быць, не зямля, можа быць, гэта нават не людзі, але істоты вельмі падобныя на людзей. Вось. Вітаю, тэнчык, каданчыкі. Ютубас налічыў мне першыя 4 цэнты, карацей, шалёныя прыбыткі. Так, там шалёныя грошы будзеш зарабляць. Ну, я табе кажу. Дык вось. Не роботікі. Так, гэта спачатку былі людзі. Ну, мы гэта можам сказаць па статуі. Дарэчы, статую трэба паглядзець. Я жадаю паглядзець. Што там з ёй, таму што я так і не зразумеў. Я калі біўся з рукою, гэта была статуя з, хутчэй за ўсё, з пакою ў рукі. Але мы зараз можам паглядзець хутенька. Вось тут там блізка каля гэтай статуі. Вось. І мы, па сутнасці, яны адправіліся на іншыя, шукаць сабе іншы дом. Зямлю абітаваную, як яны клічуць. Так? І на гэтай зямлі абітаванай павінна было быць, ну, па тыпу, проста замену сваёй планеце. Карабель, яны спачатку вызначылі сабе пэўныя мэты, куды яны будуць адпраўляцца і як яны будуць, ну, красей, тыя месцы, якія яны будуць правяраць. Вось, усе яны праваліліся, але яны такое чакалі. Знікла. А чаму ўсё ж такі яна ўзяла для бойкі са мною рэальную статую адсюль? Цікава. Давайте, блин, тады не зразумела. А ці засталася там тады? Тут была статуя, выглядала як чалавек. І я ўпэўнены, што людзі пачалі падарожжа, так? Я ўпэўнены ў гэтым. Вось. Што ў мяне з чым... Далей, вяртаемся да Перлін. У караблі яны улічылі, што карабель будзе кіравацца, ну, прыйдзецца кіраваць доўга, і гэта ўсё прыйдзецца ім захоўваць сябе доўгі час. Яны прыдумалі такую сістэму. Яны жылі, раслі на гэтых караблях, радзіліся і паміралі, так? Яны разумелі, што чалавек, у прынцыпе, не здольны вытрымаць, ну, прям так доўга. Яны ляснуцца ўсе раней ці пазней. Вось. І што яны зрабілі? Яны прадумалі такі варыянт. Яны зрабілі сабе, я так разумею, механічныя целы увогуле. Гэта, ну, насамрэч, не супер важна. Тое, што мы бачылі ўнутры перлін знаходзяцца канкрэтна целы жывых людзей, як мы бачылі. То бок ім, па сутнасці, патрэбны былі жывыя целы. Вось тут просто пачынаецца цікавая хрень, чаму я не разумею до конца сюжэта. Унутры перлін знаходзяцца жывыя целы жывых людзей. Гэта дакладна бачна. Я магу 100% сказаць, што гэта яно, так? Так. Я тут быў, падаецца, так? Вось. Яны... Ёсць рытуал усталявання. Зараз я якраз таки шукаю, дзе іх музей, каб паказаць вам якраз таки, адкуль я гэта ведаю. То бок, што інфармацыя не проста з галавы ў мяне ўзята. Гэтыя два робота померлі. Я думаў, што яны перайшлі ў іншае месца, але не, яны проста померлі. У іх, ну, нагнаў іх трэмор. Блін. А як туды я трапляў дагэтуль? Просто праляцеў? Блин, неяк не пролетаецца мне. Не падабаецца. Што мне і куды мне як? Праз ніз зноў лезці? Давайте праз ніз я тут... Блін, а тут яшчэ і выпрабаванне цэлае рабіць. Не жадаю гэтым займацца. Я жадаў вам просто паказаць хутенька. Прыйдзецца карацей рабіць. Ну і добра, ну і ладно. Памру і памру. Я хацеў вам музей паказаць просто. Так, это улева музей. Зараз прыйдзем туды і пакажу. Каб па сутнасці працягваць працу гэтых сістэм, яны прыдумалі сабе сістэмы, якія будуць працаваць і сачыць за караблём, за станам карабля. Яны знайшлі спосаб, як перамяшчаць розум у
шыішку па сутнасці. Яны як бы, ну, я не ведаю, гэта не шыішка нават, а просто штука, якая кіруецца чалавекам. Вось яна, музей, і вось яны пярліны, так? Апісанне пярлін іх сімвале. Яны зрабілі такую хрень, бачыце, фігурка як чалавека, якая ідзе ў бок штукі, якая сфера, якая нагадвае пярліну. І там вось бачна сфера чалавека ўнутры сферы, так? Што атрымліваецца? Вось тут ёсць апісанне яшчэ пярлін, так? Анатомія пярліны, так? І вось гэта называецца рытуал усталявання, цырымонія усталявання. Па сутнасці усталявання гэта ў гэтым сэнсе, што яны ствараюць новую пярліну з чалавекам унутры. Ім патрэбна ўсё цела, і чалавек, па сутнасці, ператвараецца як у масу такую жыжу унутры гэтай пярліны і з'яўляецца гэтай пярлінай. Яго розум там знаходзіцца. Але нават у такім стане чалавек проста не здольны вытрымаць тысячагоддзі, так? Яму патрэбна замена. То бок раней ці пазней, не гледзячы на тое, што гэта працягвае, ну, тыпу, час жыцця чалавека і, ну, расцягвае яго, але бясконца розум не можа так знаходзіцца, ён вар'яцее. І тут цікавая штука атрымліваецца, што ўсе нашыя пярліны, з якім мы зараз размаўляем, справа ў тым, што нешта адбылася, што я не ведаю, так, нейкая падзея, і усе людзі зніклі, так, усе вось гэтыя людзі. Я не разумею, з роботикамі, былі яны роботикамі, не былі яны роботикамі. Зараз у мяне яшчэ большыя сумневы, я не ўпэўнены, што я правильно зразумеў, як гэта працуе, так. Ну, реально у меня сумневы, просто оно неяк накладываецца вельмі канфліктнае, таму што ім патрэбны чалавек, жывы чалавек. Мы бачылі жывых людзей, калі мы атрымалі першую канцоўку, мы бачылі жывых людзей, фігуры чалавека унутры вока і унутры сэрца. Унутры сэрца гэта найбольш відавочна, там прям бачна чалавечае цела. Гэта не цела робота. То бок яны жывыя біялагічныя істоты клалі ўнутр гэтых пярлін. Што здарылася з падарожнікамі, чаму яны не змаглі працягнуць сваё падарожжа самастойна, я не ведаю. Я думаў, што я разабраўся, не ведаю я ні халеры. Я так думаю, што другая канцоўка будзе раскрываць. А я падглядзеў, што мне рабіць на другую канцоўку, і я скажу вам, чат, а чмурыць, чаго рабіць яшчэ нам? Другая канцоўка здаравенная. Ну, тыпу, мы прайшлі, насамрэч, дзесьці 70% гульні, там яшчэ 30% на другую канцоўку. І там есть крутой вельмі эфект, які я вам спойлерыць не буду, сабе ўжо праспойлерыў, таму што я думаю, што сёння будзе апошні стрым, там каты на фоне, так. Я думаю, што сёння будзе, ну, апошні стрым па Міо, як мінімум на паузу я пастаўлю яго, і там мы далей будзем праходзіць стыкса. Вось, я не ўпэўнены, што мы, я сумняваюся, што мы канцоўку атрымаем сёння. Вось, але паспрабаваць можам. Вітаю, Вячеславіч, вітаначка. І віншую з 20-дзённым стрыкам в РВ Геймінг. Я гэта самае. Я просто, што мне, калі наратыўны момант, калі патрэбна патлумачыць, мне ўсё ж такі карысней чат не чытаць, каб спакойна сваю думку патлумачыць, а не перабівацца. Вось. У выніку мы пярліны, мы карабелі засталі ў стане, калі я ўжо стагоддзі гэтай пярліны правялі ўнутры сваіх цел, як бы іх павінны былі замяніць уж даўно. Яны трошкі ляснуліся. Ім вельмі складана псіхалагічна перажываць гэта, і, ну, гэта прям праблемай стала. Дарэчы, вось гэта цікава. А як туды трапіць? Так, тут я 100%, у мяне ўжо ўсе перасоўванні ёсць. Не можа быць такога, каб я не мог туды залезть. Так. Я зараз разбяруся. Я адпраўлю гэта ўніз. Дзякуй вялікі. Ладно. Закрыўся праход. Я збіў страйк начным стрымам. А ты ж была на стрыме, не? Ты ж заходзіла. Ці я памыляюся? Не заходзіла? Мне падавалася, ты заходзіла. Я ведаў, што ёсць такая рызыка, я выбачаюся. Ну, тыпу, я разумеў, але мы бы тады дакладна бы ключкі не атрымалі. Это было... як бы да гэтага шло. Ну, сур'ёзна, а як? А як туды наверх забірацца тады? Справа не бачна. Ну, і справа там нешта, нейкі праход бачна, конечно. І вось гэтыя дзверы. Праз гэтыя дзверы хутчэй за ўсё і патрэбна заходзіць. Альбо справа зверху там.
Вось, ну, была рызыка такая. Я разумеў, што ёсць такое, і хтосьці будзе, а кагосьці не. Тут, на жаль, я не тое, каб... Тут быў выбар альбо не стрыміць увогуле, і тады бы мы ключык дакладна не атрымалі, а зараз у нас на ключык ёсць шанец, калі яны хутка пацвердзяць гэта. Вось, маё выбачэнне. Вось, я вельмі жадаў для вас ключык выбіць. Так. Гэта тут не прайсці. Блин, ну просто настолькі відавочнае месца, што там можна. Давайте нешта яшчэ прыдумаю. А, і дарэчы, мы там свечкі набраліся. Давайте яшчэ свечкі ў вока усталюем. Там, ну, кстати, поставим для вока. Вока гэта наш, якраз такі, наша перліна. Мы ахоўнік. І мы ахоўнік якраз такі перліны вока. Вока было разбіта поўнасцю, просто ўшчэнт. І я магу яго... Адзінае, што я магу, яму свечкі ставіць. Ось, на працягу гульні. Вось, гэта, па сутнасці, сакрэтныя прадметікі, якія я збіраю па крысе. І ў мяне пара свечак ёсць? А, не, у мяне 0 свечак зараз. Тады бессэнсоўна. Цікавая штука, якая, дарэчы, з пакоямі, я казаў, што гэта самае... Трохі дзіўная, як бы, хрень атрымліваецца. Глядзіце, голас Ноден, так? Ноден разрываныя, так, агонізіруючы, не здаючыся, заўсёды міргаючы, адначасова здаючы пытанні, заўсёды здае, сумняваючыся ў рашэннях і трымаецца за іх. Яго прысутнасць знікае перад лікам наступстваў. Карацей, Ноден самая незразумелая перліна. Вось, што я вам скажу. Таму што ў мяне ёсць цікавы факт пра яе. Вось там можна, дарэчы, яшчэ сакрытае месца. Калі ў мяне свечак няма, то ў сэнсе ніякага сэнсу туды ісці, як бы і таксама няма. Тут скарот. Я думаю, праз верх будзе лепей. О, там ядро яшчэ ёсць. Давайте я адзначу. Тут ядро. Скарб. О, я, можа быць, адсюль нічога і не зраблю. Я што, хрэнню займаюся зараз? Чат, падаецца, я хрэнню займаюся. Так, я хрэнню займаюся. Ну, давайте тады адсюль паспрабую ядро забраць. Не атрымалася. Адкуль я магу тады? Хрэнейка. Лепш бы акуляры знайшоў. А чаму акуляры? Тыпу мне? Ну, мне яны было бы няблага, насамрэч. Так, кот у змыварку лезе. Люцик. Не, давай ты там просто поляжиш. Не, катусь. Да, зараз все равно полезе. Люцик. Насалоджвайся змываркай, дзе яна стаіць. Добра? Люцик. Яго сумневы. Яшчэ. Ацэньвае, ці можна залезці. Ты мой хороший. Давай ты будзеш там сидзець, а? Не? Увагу атрымаў кот, і зараз да мяне ідзе. Давай ідзі сюды. Ну, хвостом ён варушыць, а? Давай ідзі сюды. Ах, гэты кот. Да Total War, ну, як гатуюся, яго пакуль няма не набыты, але ў мяне і часу не было там рыхтавацца да яго неяк. Нам прыйдзецца з іншага боку трошки абысці, каб залезці ў гэтае месца, якое я раней не мог залезці. Там, калі што пойдзе дрэнна з наладамі якасці, то загуглі, так можна ў файлах гульні замяніць абмежаванне. Ну, я не за якасць клапочуся, насамрэч. Якасць другая рэч, галоўнае, каб яна запусцілася. На зніжках, дарэчы, тады я іду зараз прям набываю.
Бо я думаю, що Empire Total War настільки високий, що він там без питання переможе. Навіть коли не переможе, то наступний раз переможе 100%. Блін, нормальні такі знижки. Нормальні. Так. Навіть коли Imperial Bundle нейкі набивається, все равно доволі танно. Definitive Edition і Napoleon Definitive Edition. Ось, комплектом, бандлом. Запустится-то запустится, а запустится ли оно с захопом в RV Gaming? У меня самая основная проблема, это звичайно починається, що у тебе гуня нормально запускається, а потім починаються питання. Типу, додав захоп, так, добре, тоді чудовно, тоді нема питання. Так. І захоплювалося. Чудовно. Тоді, коли без питань, окном захоплювалося, без необхідності там весь екран, так? Без этой хрені. Зараз я набиваю. Накольки пам'ятаю, так, добре. Тоді файно, тому що, блін, з некоторими гулями прям проблема. Ці є у сябрах, я не ведаю. Есть. Цудовно. Все, на рахунку. Далей. Наверх нам потрібно. Я зараз спробую добратися до місця, яке я раніше не мог відкривати. Зараз туди проберемося. Вось, з перлінамі атрымліваецца, што самі перліны гэта людзі, які працягнулі занадта шмат часу. І па сутнасці, калі мы зрабілі першую канцоўку, я яшчэ пераглядаў і спрабаваў, ну, тыпу, яшчэ раз зразумець, таму што гэта было позна, мы першую канцоўку атрымалі прям уначы па сутнасці. І я ўжо трошкі, у мяне ўжо галава не варыла, мне складана было. Вось, але агулам, важны момант. Блин, не атрымалася. Агулам атрымліваецца, мы сустрэлі сэрца, апошнюю перліну, якая рэальна дзейнічае, і на ёй усё трымаецца, скажем так, увесь гэты карабель. Таму што без яе ўсё памрэ. Так, чакайце. Вось тут наверх. Вось, без яе ўсё разваліцца па сутнасці. І там літаральна бачна цела чалавека. Ладно. І пра тое, што яна кажа, што мы зрабілі, я спачатку не вельмі зразумеў, што ж мы такога зрабілі-то з сэрцам. Вось, навошта было галасы даць. Насамрэч, гэта мы далі, з-за таго, што яна была ізалявана, ну, сэрца, яно было ізалявана, то у яго не атрымлівалася сутнасці існаваць нармальна. Вось, яно было без падтрымкі ніякай эмацыйнай, то бок яно бы яшчэ трымалася бы нейкі час, але ў яго магчымасці ўжо, ну, прям сіл не было ніякіх. Вось, што мы зрабілі, гэта сабралі галасы і, па сутнасці, зрабілі як розум вулья, можна сказаць, для сэрца, у якім яно можа хоць нейкі сацыяльны досвед атрымліваць, то бок не існаваць у адзінку бясконца. З галасамі ўсіх ёй стала камфортней. Сэрца гэта не лечыць, зразумела. Вось, гэта ўсё яшчэ праблема, але хаця бы хоць нейкая, не настолькі жорсткая, як бы. Вось, таму што сэрца збіралася здавацца. Вось, тое, што мы чуем, калі мы атрымліваем новыя здольнасці, гэта якраз такі гукі сэрца. З намі размаўляе сэрца, якое жадае... Блін, не дацягваюся.
Давайте поставим тут. Па сутнасці тое, што мы чуем вось гэтыя подпісы, калі мы спрабуем, калі мы атрымліваем новыя здольнасці, з'яўляецца сэрца, і яно кажа нам, тыпу, расказвае рознае. Можа быць, варта было бы уважліва паслухаць, што яно кажа, таму што гэта можа быць важна. А дзе мне атрымаць перазарадку сваіх здольнасцяў, каб уніз трапіць? Чакайце-ка, лухта нейка. Просто не мне патрэбна перазарадзіць сваю здольнасць, каб штосьці мець. Вось так я магу гэта зрабіць. Оп. Добра. Не халера сабе я, майстар. Майстар-паучок. Ага. І ўнізе ніхайра няма. Зараз. Паркур. Блін, не атрымалася. Калі што, я гатовы яшчэ 5000 укінуць на Total War. Я думаю, можаш пакуль чакаць і просто сачыць, каб цябе не перабілі. Гэта будзе заўтра. Галасаванне скончваецца заўтра а 12 па Польшчы. І ў гэты момант якраз такі будзе вырашацца, хто ў нас пераможца. Так. Ёсць, вы глядзіце. Майстар паркура. О, яшчэ одно дадатковае здароўе. Цудоўна. І гэта нас вяртае назад. Я думаю, што... Так, эта штука ўжо ўся зроблена. У мяне здольнасці не было, каб гэта праверыць. Вы зараз атрымалі мае. Эту штуку мы таксама сабралі. Вось тут мне ўсё яшчэ паказвае, што можна залезці наверх, але ну не атрымаецца наверх. Total War Empire на першым месцы 62 000, бліжэйшыя Noct 52 000. Так што там хутчэй за ўсё будзе бойка, калі хтосьці паспрабуе заснайперыць. Вось такая хрень. Вось, і калі таймер выйдзе, то бок наступіць 12 па Польшчы заўтра, то тады і будзе абраны пераможца. Адзінае, што заўтра, дарэчы, я выбачаюся зноў, я ведаю, што гэта не вельмі прыемна, што ў мяне стрымы, яны раней стабільныя вельмі былі, а зараз я трошкі прырываю час ад часу, але мне рэальна патрэбна з дакументамі ўсё разабрацца, это суперважна ўсё. Вось, і заўтра стрым будзе хутчэй за ўсё трохі скарочаны, мы пагуляем 3 гадзінкі, ну, скарочаны не прям моцна будзе, а хутчэй за ўсё там 2:50 мы пагуляем, 2:40, ну, то бок мы да 13:10 па Польшчы будзем гуляць, і пасля гэтага я паеду. Вось. Так, добра, гэту штуку мы адчынілі. Там паказвае, што яшчэ ўніз можна. Я не ўсё адчыніў, чат. Там яшчэ штосьці ёсць. Ну, як мінімум мапа паказвае. Я думаў, я ўжо закрыў там тое пытанне. Вось, на другую канцоўку, я зараз насамрэч раблю просто дадатковую штуку, вось, але на другую канцоўку патрэбна увогуле уніз ісці. Другая канцоўка, зноў жа, з-за таго, што я атрымаў сабе спойлеры, то там трошкі, блин. Што такое? Што за трагедыя? Яны гуляюцца ўсё, я зразумеў. У мяне мадыфікатары даволі дзіўныя, там яны трошкі мяне тут перашкаджаць будуць. Я не магу зараз палячыцца ў басейне накры. Я для боса сабраў сабе білд і зараз яго не выкарыстоўваю. Так, а як? Яшчэ ўніз. Просто паказвае, што яшчэ ўніз ёсць шлях нейкі. Ага. Блін. Я там не бачу нічога. Прям, ну, няма нічога абсалютна. Блін, неяк я вельмі ўдала праскочыў першы раз.
Зараз паспрабуем яшчэ раз. А як у мяне атрымалася? Я прям неяк прафесійна заскокнуў паміж імі. Зараз ахову атрымаем. Не, гэта... А, там улева ўніз неяк можна. Дакладна, гэта я адчыніў сабе скарот. Блин, давайте памрэм зараз, я сабе модулі іншы пастаўлю. Вось сюды, карацей. А божухна там. Не халера тут паркурны сегмент. Ладно. Я думаю, што мяне яшчэ чакаюць весёлыя паркурныя сегменты, таму што там сапраўдная канцоўка, яна складаней, чым вось гэта, якую я атрымаў, яна прям складаней. Людзі якраз такі пра яе ў асноўным кажуць. Дадатковыя слоі абароны, гэта файна. Ухіленне спрошчанае, гэта добра. Гэта мы ўсё забіраем, мне не патрэбна. Я дам, каб частка кропелек ішла нам проста ў абарону, і лячэнне можна будзе забіраць. Добра, ўсё на месцы. І мне патрэбна перасунуцца ў ніжнюю частку, насамрэч. Мне патрэбна вярнуцца вось ажно сюды і вярнуцца да рукі з гэтага маршрута, вось адсюль, адкуль яна мяне забрала ў першы раз. Так, для гэтага мне патрэбна куды-небудзь. Там трошки невідавочнае абсалютна рашэнне ёсць. Я не думаю, што я бы лёгка атрымаў яго без інтэрнета, типу самастойна. Я придумаю, што прыйшлось бы ні хрена сабе так аблізаць всю гульню. Дарэчы, вось гэты пакой мяне цікавіць, типу, як я яго, што гэта ўвогуле. Нас яшчэ хапае, насамрэч. Вось там не праверана, вось там не праверана. Хапае. Нават відавочнае месца нейкі не праверанае. Дарэчы, я магу... Не, давайте перад тым, як мы туды збяжым, я сабе апошняе паляпшэнне ў Мэл забяру. Таму што літаральна там засталося адно, і я сабраў толькі дастаткова ядзер. Так, вось. Каб ужо забыцца, просто закрываем гештальты ў розных месцах. А вось Мэл. Так. Яна кажа пра сэрца і тое, што сэрца хутка разваліцца. Вось апошні модуль. Апошняя набытая. Усё, гэта было апошні, нават дасягненне атрымалі. Што далей будзеш рабіць? Усё, гэта быў апошні кавалак смецця, які ў мяне быў для ремонту. Ты набыла ўсё. Дзякуй вялікі за грошыкі, дзяўчо. Было вельмі прыемна з табой працаваць. А калі мы скончылі, я думаю, што надышоў час трошки перабудаваць гэтае месца, каб яно адчувалася трохі больш як дом. Наш дом. Мяне і хлопцаў. Не гэтай зараз ніякай старушэнцы, бабулькі нам на гэты самы нам у спіну зараз не дыхае. Яны працавалі на руку, то бок на прафесара Хайлін. Рука гэта пярліна, і розум, які застаўся ўнутры рукі, гэта якраз такі прафесара Хайлін. Так. І яна стварыла вось іх, толькі яны ад яе збеглі. З усёй інакра, якую ты нам прадаставіла, мы гэта зробім вельмі хутка. Заходь пазней, дзяўчо. Вось, дарэчы, можа, давайте зараз і паглядзім, як яно там. Пазней зойдзем, па сутнасці, проста пасядзім, адпачнем. Вітаю, Міхась. Вітанечкі.
Я думаю, гэта залічыць за пазней, таму што гэта звычайна як захаванне працую. А вось яна. Вітаю. Хлопцы чакаюць цябе, так што ідзі паразмаўляй з імі. Я дала ім вольны час, улічваючы, што зараз у нас большая частка працы скончана, а яны яе заслугоўваюць. Вітаю да Мел і кампанію Дом адпачынку. Што ты думаеш? Добрая назва? Улічваючы, што воркшоп, карацей, улічваючы, што зараз майстэрня, то бок воркшоп, ён зараз і без працы, і без крамы, то бок без ворк і без шоп, я спрабую новае. Мал не вельмі падабаецца, але гэта толькі пытанне часу. Дзякуй табе, яна уже стала трохі... Блін. Карацей, яна трошки растаяла. Я ўжо гэтыя ўсе каламбуры, якія ён накідвае, я не буду перакладаць, таму што яна Мел стала больш mellow. Як маршмеллоу. Так. Побачымся пазней. Добра? Адпачываюць вось хлопцы, бачыце? Ведаюць, як адпачываць. Гэта яшчэ. Нас гэтае самае. Мел называе дзяўчо, так? А гэтых чэлаў называе хлопцы, так? І гэты чэл да нас з-за таго, што ён не ведае, як нас клічуць, з-за таго, што Мел заўсёды нас клікала дзяўчо. Я называю нас міс дзяўчо. Вы чулі навіны? Міс Мел кажа, што праца скончана. Мне так прыемна. Як гэта? Это так расслабляе. Это значит, што мне не прыйдзецца хадзіць у гэтае жудаснае месца зноў. Я ведаю, міс Мел не адсылала мяне туды, каб пакрыўдзіць. Яна не ведала, што я баяўся дзікай мясцовасці. Я проста выглядаў смелым. Але калі б яна ведала, наколькі небяспечна гэта, яна бы засталася бы з намі, засталася бы з намі ў сховішчы. Так, яна бы не рызыкавала бы нашай бяспекай. Дзякуючы ёй мы вольныя, мы знайшлі сабе сваё месца, і нават у нас атрымалася сустрэць цябе. Так што калі спытаць мяне, гэта ўсё ўвогуле каштавала тых жахаў, якія я пабачыў. Тэн не вельмі задаволены. То бок гэта ты, хто адправіла нас далей працаваць. Цудоўна. І зноў, гэта я і мае думкі, і больш нічога, што рабіць цэлы дзень. Гэта, блін, я не дрэнна прачытаў папярэднюю фразу, гэта наадварот он сказаў, што гэта за цябе ў нас больш працы няма. Але я павінен сказаць, што гэта не настолькі дрэнна, як яно магло бы быць. Так. Настолькі ж сумна, як і астатнім, але я хаця бы не адзін. І не захрас у столі. І мы яго ў столі знайшлі. Акрамя таго, Мел нават горш за мяне. З усімі яе размовамі аб перапынках і адпачынку яна тая, хто не можа усядзець на месцы. Ёй горш за ўсіх. Наступным яны прыдумаюць камп'ютарныя гульні. Паглядзім. Калі глобальна браць таймлайн гэтага карабля, то пры першай канцоўцы ўсё дрэнна для іх скончыцца проста пазней. Так. Не пройдзе шмат часу перад тым, як яна знойдзе штосьці новае, што рабіць, і кіне нас, прымусіць нас працаваць. Варта насалоджвацца адпачынкам, пакуль ён ёсць. Добра, хлопцы. Можна зноў з Мел паразмаўляць. Ведаеш, калі я працавала на старуху гэтую у сховішчы, яна не давала нам перапынкаў. З ёй у нас была толькі праца, а потым яшчэ праца.
Мы заўсёды былі інструментамі, якія выкарыстоўваліся, пакуль мы не ламаліся. І потым яна замяняла нас і пачынала па новай. Зноў і зноў. У канцы гэта адчувалася... У канцы адчувалася так, што тое, што яна рабіла, увогуле не мела ніякага значэння. Рэчы, якія рамантавала, яны заўсёды вярталіся да мяне зноў, зламаныя, нават горш, чым дагэтуль. Так што я сышла. Мы на краю света. Мы павінны асяродзіць сябе спакоем і камфортам, а не бясконцай барацьбой над рэгулярнымі задачамі. Окей, такой даволі практычны у яе падыход. Добренько. Это их завершение гісторыі. Вось, і зараз мы адправімся рабіць ужо канцоўку другую. Там я кажу, там яе рабіць яшчэ нармальна. Мы адну з самых крутых фішак увогуле ў гульні не адкрылі. Яна патрэбна толькі для другой канцоўкі, для сакрэтнай канцоўкі. І самы складаны босс будзе... Самы складаны босс тут, дарэчы, не абавязкова. Ён у другой канцоўцы, калі па шляху на другую канцоўку ісці, ён туды ідзе. Так, кропельки мы собрали. Карацей, логіка якая? Нам патрэбна... Памятаеце руку, якую я бачыў у цэнтры, унізе? Гэтую руку нам патрэбна адрамантаваць. Не the hand, то по типу перліна рука, а нам патрэбна там просто рука такая ляжыць, механічная, і яе патрэбна адрамантаваць, каб яна магла запусціць механізм. Вось, пытанне толькі, як гэта зрабіць, калі ў мяне такая блытаніна ўжо на мапе, таму што гэтая лакацыя самая складаная для паразумення для мяне, я просто губляюся ў ёй нахрен. Так. Мне патрэбна трапіць вось сюды. Вось сюды. Туды трапіць можна праз трубы. Вось, я думаю, што калі я буду правільна ісці па трубах і паўтару свой шлях, які я рабіў у пачатку, то, ў прынцыпе, мне ўсё атрымаецца. Так, это у меня не было открыто, мне вот сюда наверх потребно. Так. О. Коты там. Люцик крича, сестричка погуляться. Яны бегали, и зараз яна нешта подстамілася и спынілася, а ён закликае далей гуляць. І ось на його напали, коли ви чули, там вау, такое було. На його нападіння відбулося. Так, я мог, в принципі, тут з каротом прийти. Добре. Як далей? Як далей? Я не пам'ятаю. Може бути, ми можемо ніяк... Блін, тут питання, конечно. Так, вось гэты пакой, ён не абавязковы. Дарэчы, можа быць, гэты гігант яшчэ што-небудзь распавядзе. Не? Блін, я скажу, самае жорсткае, я не ведаю, ці чуеце вы тое ж самае, што чую я, але калі гэтае самае, калі вось мы ў гэтай лакацыі, тут ёсць на бэкграўндзе бясконца грае сірена паветраная. Таму, калі вам падаецца, вам не падаецца. Я гэта рэгулярна чую, просто што яно вельмі-вельмі ціхае. О, яго можна паслухаць. І зноў ты, я цябе чакаў. Я вярнуся ў абсерваторыю вельмі хутка. Але спачатку я хацеў табе паказаць сваю працу. Яна нарэшце скончылася. Не тое, каб вялікая гісторыя, але зусім не важная ў параўнанні з папярэднімі. Але яна мне ўсё роўна падабаецца. Таму што гэтая мая, яна прыйшла ад мяне. А ты можешь мне поделиться ею? Прочитать. Планетарный доклад. Нумар И невядомы. Сёння на 168-й дзень года 7789 эры падарожжаў. Яны падарожнічаюць амаль 8000 гадоў, чат.
Вось, зараз мы нарэшце ведаем, колькі часу гэта іх заняло. Наш карабель дасягнуў планеты І. Па яе жа асабістых стандартах планета І... пачакайце-ка, ён жа тут уже некалькі стагоддзяў. Пачакайце-ка, ён тут доўга пісаў гэтую гісторыю, ён не ведае, што адбываецца зверху. Мы планета X3. Карацей, глядзіце. Ён наконт года гэта зараз 8000-ны год дзесьці. Таму што 300 гадоў назад ён не ведае, што адбываецца наверсе, а падзеі з перлінамі былі прыкладна ад 300 до 500 гадоў назад. Прыкладна. Я зараз не ўпэўнены дакладна наконт дат, там трэба дакладна яшчэ паглядзець. Вось, мы тэарэтычна можам сказаць дакладна нават дату. Але атрымліваецца, што гэты карабель 8000 гадоў. ХЗ. Просто X3 ёсць сімулятор же касмічны, таму для мяне чытаецца як X3. Так. Это не вельмі, як это, імпрэсіў. Натхняючая, давайте так будем. Планета зусім. Яна сустрэла значна больш унікальныя сусветы ў сваіх доўгіх падарожжах. Тыя, у якіх былі кольца, якія зроблены з крышталей і зяючых месяцаў. Тыя, якія мелі прыгожыя узбярэжжы, зробленыя, як это, вымыты акеанамі золата. Тыя, якія мелі 3 сонца, якія прыносілі 3 закаты і 3 усходы кожны дзень. У параўнанні планета І... планета І, магчыма, была быць увогуле праігнаравана яе сэнсарамі. Але штосьці прыцягнула яе ўвагу, штосьці, што ей яшчэ прыйшлося бы пабачыць, таго, чаго не бачыла яна на папярэдніх зорках, якія яна наведала. Гэта быў настойлівы, але гэта быў вельмі слабы, але настойлівы, як пінг, ну, карацей, сігнал, які сыходзіў ад яе. Калі яна да яго прыглядзелася, карабель зразумела, што яна не можа яго расшыфраваць. Зараз карабель магла бы адрэгаваць у вялікай колькасці шляхоў. Яна магла, напрыклад, пачакаць некалькі дзесяцігоддзяў, каб запісаць актыўнасць на паверхні. Магчыма, нават знайсці шлях, каб зразумець гэты сігнал. Альбо яна магла прызямліцца бы адразу, вырашыўшы, што яе падарожжа нарэшце скончылася. Але ўрэшце яна знайшла кандыдата, які бы падышоў тытул «Абітаваная зямля». Яна не зрабіла нічога з гэтага. Так. Насамрэч, як толькі яна пабачыла кожную з магчымасцей, яна вырашыла зрабіць самую малаверагодную. Яна сышла. Разумееш, планета І была ўжо домам для кагосьці яшчэ. Калі яна адправілася ў гэтае падарожжа так вельмі даўно, карабель ніколі не збіралася красці зямлю ў кагосьці. Яна шукала сваё асабістае месца, дзе яна магла бы вырасціць сваю жа зямлю. Яна ведала падарожнікаў у сваіх сценах, яны бы з гэтым пагадзіліся. Яны бы зразумелі гэта, нават пагадзіліся. Пасля ўсяго яны былі тыя, хто зрабілі яе. Але ў той жа час яна зрабіла тое, што яна рабіла лепей за ўсё. Цягнула іх наперад, да наступнай планеты. Цікава. То бок была... вось я магу яго прачытаць яшчэ раз. Ну, ён паўтараецца. Яна, па сутнасці, нават бачыла планету, якая магла бы падысці. Яны маглі бы разабрацца і вось гэта ўсё, але, па сутнасці, яны проста сышлі. І не сталі перашкаджаць таму, хто бы там ні быў увогуле на той планеце.
Я зараз шукаю шлях, як мне трапіць туды, дзе я быў раней. У рукі. Дарэчы, там тыя дзверы я ўсё яшчэ так і не адчыніў. Дарэчы, гэтае месца яшчэ падобна на воркшоп Мел. Я думаю, што Мел, можа быць, тут працавала. Вітаю, Чпатэйта. Не-не-не-не, яна... Там быў падыходзячы сусвет, але яна вырашыла яго не забіраць, таму што гэты свет належаў ужо камусьці іншаму. Это было вельмі круто. Ну, тыпу, там хтосьці жыў. Это маглі бы быць мы. Ну, тыпу, гэта магло быць чалавецтва. Мы не ведаем, хто канкрэтна там знаходзіўся. Так, гэта мы таксама правяралі. А, тыя дзверы там, дарэчы, унізе, хутчэй за ўсё, зачыненыя. Так, это не тое. Нам патрэбна вось сюды ўніз. А ў сімбіёз не? Не, ну, тыпу, яны бы... скажем так, план быў знайсці планету, якую яны могуць тэррафарміраваць і, ну, перарабіць пад свой выгляд. Чаму яны вырашылі гэтага не... Ну, чаму так пайшло, як пайшло, я вось гэтага я вам не адкажу. Там не падымаецца ўзровень, не? Падаецца, не падымаецца. Я дакладна тыя дзверы спрабаваў адчыняць? Падаецца, спрабаваў. Яны зачынены з іншага боку. Ну, вось. Блін, а як трапіць да рукі? Мне просто патрэбна прыйсці літаральна з іншага боку, ну, то бок з таго боку, з якога я прыйшоў у першы раз. Вось гэта самае важнае ў маім зараз падарожжы. Я просто не ўпэўнены, як гэта рабіць, калі ўжо, ну, я магу дакладна гэта зрабіць, просто што я не ўпэўнены як. Вось моя праблема. Там унізе не будзе ніякай хрэні? Не будзе. Так. Гэтага няма нічога. Гэта далей ідзе, гэта не то. О, блін. Не чакаў. Это ўсё хрень. Мне патрэбна па трубах неяк выбірацца. Просто што па трубах я... Не ведаю як. Блін, мне патрэбна вяртацца. Чух танічныя гукі рамонту. У цябе? Бо ў мяне цішыня. Ну, як мінімум на фоне. У гулі можа быць штосьці падобнае. Ой, блін, слухайце, давайте завалим просто ад іх. Блін, не атрымліваецца. Тут нічога няма такого. Нешта там ёсць? У цябе. Добра, вітаю, цірткі, вітаночка. Калі не павітаўся яшчэ раней. Я думаю, увогуле завяду сабе такую хрень, типу, каб бот пісаў, вітаўся з чалавекам, аўтаматам, каб я дакладна не прапусціў, што я не павітаўся ці не павітаўся. Ось, у сэнсе таго, што ён не замяняе мяне, я буду ўсё роўна вітацца. Гэта проста для мяне штука, што, типу, першае паведамленне ў чаце ці не. Ось на такое арыентавацца. Так, не, гэта не тое. А як я, блін... А, божукна. Як я прыйшоў сюды? Ну, типу, не сюды, а як я прыйшоў да рукі. Просто гэты шлях рэальна заблытаны, прям кабзда, я вам скажу. Не сюды. Так. Давайте пошукаем іншыя шляхі. Я быў тут. Так. Я прабраўся вось сюды. А, вось яна... Слухайце, статую яна сумясціла ўсё ж такі.
Бачыце, і тут знікла гэтая статуя. То бок Хайлін усё ж таки скарыстала статую у горадзе і скарыстала... Вось яна, бачыце, рука. Вось рука, яна разабрала тую статую ў горадзе і зрабіла з яе зброю, якой мяне спрабавала забіць. Не атрымалася. Яна ў выніку здалася. Можа быць, вось гэтая труба, вось праз яе прабіраўся, я ўжо не памятаю. Вітанкі ад боту не цікава, хай каўкае на гледача. Ну, вось нешта такое, типу, можа быць мне нейкае, типу, аўдыо. Ну, карацей, мне патрэбна трошкі сабе з паведамленькамі нешта папрыдумваць. О, я, падаецца, знайшоў шлях. Мне падаецца, гэта правільна. Гэта тое самае месца, дзе я ўпершыню шоу. Я тады не мог узаемадзейнічаць з большасцю асяроддзя, то бок мне паказвалі гэтую як бы лакацыю ўсю, але я, па сутнасці, мог рабіць толькі вельмі абмежаваная рэч тут. Так, усё правильно, і потым мы ўніз і ўніз. Голосом Люцика. Ну, неблага, неблага. Так. Так, дакладна, гэта павінна прывесці мяне туды. Калі гэта не прывядзе, то я нахрен не ведаю проста, як мне туды ісці. Таму што здагадацца гэта, ну, трэба прям не халеры проста сабе аблізваць кожны кут. Кожны раз, калі ты ўжо штосьці прайшоў. Глядзіце, тут пачалося наша падарожжа да рукі. Мы падышлі да краю, тут нам праходзіла катсцэна. Нам патрэбна ў гэтым месцы вось сюды. Разумееце, так? Падзі здагадайся. Бачыце, тут шмат інструментаў. О, новыя ворагі. Ау. Я буду іх перамагаць, таму што мне даследаваць яшчэ наперадзе, таму лепей паб'ю іх. Вось так вось схавана. І адсюль толькі пачынаецца наш шлях да гэтага самага для другой канцоўкі. Блін, колікі ўсяго. Бачыце? Хайлін літаральна збірала ўсе магчымыя прадметы, усе магчымыя інструменты, якія толькі магла. Ну так, наверх не выбрацца. Гэта сметніца. Гэта сметніца і інструментаў, якія яна адпрацавалі, і яна ім больш не карысталася. Шмат рук, якія яна выкарыстоўвала. Тыя кнігі, дарэчы, гіганцкія. Я думаў, што мы мініяцюрныя, так? Але хутчэй за ўсё, гэта проста кнігі, якія карыстала Хайлін, таму што яе звычайныя рукі былі даволі вялікія. Таму яна зрабіла кнігі памерам, ну, сабе... О, блін, не чакаў. Зрабіла кнігі зручным для сябе памерам. Вось і ўсё. Блин. О, тут две ажно. Опс. Треба хотя бы одну перамагчы, тому что, блин, я меня забью так зараз. Ну нереально, у меня здоровье не только обшмат. Блин, разбил. О, все, перемогли. Мы довольно далеко от любых захаванняў. Тут не только бяспечна. Добрарукі, а вочы. У сэнсе вочы. Я пытаецца, вось туды мне патрэбна. Вось здаравенная рука, якая яшчэ каменненькі трымае. Мы тут, па сутнасці, шукаем замену пальцу для кола. Кола, якое мы зараз спрабуем запусціць.
чытала ж яна вачыма. Ну, у яе пярліна была. Я так разумею, пярліны спецыяльна робяцца прям на стагоддзі, то бок яна пярліны гэта прям вельмі моцныя унікальныя апараты, якія могуць цягнуць прям вялікую колькасць гадоў, і яны, я так разумею, пярліна пераствараліся па новай, але без існуючага чалавека, то другі раз і ёй не скарыстацца. Ну, типу, яна аднаразовая. То бок ты замыкаеш у вельмі устойлівую трывалую хрень, робіш шыішку сабе. Вось, хаця наконт устойлівай і трывалай сэрца можна пабачыць, сэрца прям амаль разваліваецца з часам. Астатнія працягнулі, можа, з-за таго, што яны былі больш такімі. Ну, карацей, не ведаю, спецыяльна шкарлупа ў іх была... Не ведаю, чаму сэрца выцягнула значна менш, чым астатнія. Ось. Угу, не халера сабе тут. Ну, з іншага боку, дарэчы, гэтыя рукі не абавязкова перамагаць. Таму што яны... Ну, іх можна проста абысці, яны даволі павольныя, але лепей ўсё ж такі чысціць, калі ты даследуеш, а то накопіцца яшчэ ворагаў у нас на хвасце, і мы потым іх яшчэ не заб'ем. Слухайте, давайте падманем яе сюды, а то незручна займагацца. Что за звук? А, перлин... Это... Нахра летит. Так. Ага, тут вода. Добро. Ні халеры тут. Бачите, вось руки зноў. І зноў кнігі. Оу. Яна... Вось яно што. Яна спрабавала пачаць рабіць новыя перліны з розумам сваіх юнітаў. Бачыце? Яна новую перліну стварыла. Як мінімум паспрабавала. Так. Давайте вось гэта мне патрэбна якраз такі. Кавалачак пальца. Кола круціцца, сусвет змяняецца. Яна, па сутнасці, эксперыментавала. Яна, Халін была, спрабавала вырашыць праблему карабля. Вось, як магла. І яе раздражняла тое, што я раблю. Вось, просто раздражняла. Я просто для яе быў перашкодай, якая займаецца тым, што... О, дарэчы, вось, скарот назад. Я раздражняла тое, што раблю. Яна спрабавала працягнуць жыццё карабля як мага даўжэй. Так, это выведет нас назад. И зараз мы пойдем, адремонтуем тую руку. Самое кайфовое, я кажу, мне вельмі шкада, што гэта не я знайшоў, але я разумею, што я бы хрена з два знайшоў без падказак у інтэрнэце. Типу, прям тут месцамі, скажу, Hollow Knight. Ну, у Hollow Knight я знайшоў большасць усяго самастойна, так? Прям, ну, сам даследаваў, просто глядзеў, у гэтым сэнсе даволі проста. Але тут ёсць нейкія прям схаваныя рэчы, якія важныя для канцовак, напрыклад. Якія настолькі вось гэты момант, дарэчы, з рукою атрымаць вось гэты кавалак рукі, прям складана. А ён толькі адчыняе мне магчымасці. Вы зараз пабачыце, гэта адшмыраць проста. Вельмі крутая хрень, якая ў гульні насамрэч пакінута выключна для другой канцоўкі. Прям нават шкада, што яны так далёка гэта захавалі, таму што большасць гульцоў гэтага не пабачыць. Зараз ідзем да кола і запускаем кола. Рука адрамантавана. Глядзіце. Кола, так. 240. Глядзіце, у чым прыкалдэс. Памятаеце, што гэтая ўся гіганцкая штука, гэта круглая хрень, так? Гэта ўся мама-мапа, яна насамрэч закальцована. Вось, мы пра гэта даведваемся даволі позна ў гульні. Але гэтая хрень яшчэ можа рабіць адзін фокус. Глядзіце, які. Я магу прагарнуць ніжнюю частку карабля. Поўнасцю. І ўсе нашыя спалучэнні, вось гэтыя, яны паміж сабой
сполучаюцца. Бачыце? Чмурыць, так? І у нас зараз ніжняя частка карабля, уся мапа склалася па-іншаму. Тое, што звязвалася, тое не звязваецца. А штукі прыводзяць у новыя месцы. Вось такая вось хрень. Ачмурэнна. Вось зараз мы можам ажывіць гэтую, таму што яна не дацягвалася да каранёў, зараз яна да каранёў дацягваецца. І мы зможам тэлепартавацца да яе. Уляцела. Добра. Таму што гэта адзіная штука, якая не працавала. Я зламаў пасудзіну, но не, яна заўсёды так працавала, то бок яна заўсёды была разлічана, што ніжняя частка карабля працуе асабіста ад верхняй. А чаму я не магу яшчэ тэлепартавацца? Я думаў, што я змагу. Пачакайце, я толькі 2 кропкі атрымаў. Мне толькі 2 кропкі перасоўвання і ёсць, таму і не магу. Глядзіце. Па ідэе зараз я магу з некаторых шляхоў трапіць вось тут вось, напрыклад. Я не ведаю, што за яно, так? Я тэарэтычна магу трапляць, знізу магу трапляць у новыя лакацыі ўверх, а зверху магу трапляць у новыя лакацыі ўніз. Вось такая вось цікавая хрень. Давайте шатлам зараз скарыстаемся. Просто карабель яшчэ зламаны, і не ва ўсе кропкі можна нармальна трапіць. Так, зверху няма ніводнага шатла, які я магу выклікаць. Добра, над намі няма шатла. А чаму? Чаму няма шатла? Пачакайце-ка пытанне. Там жа бачна, што яно будзе спалучацца неяк. Там, памятаеце, была адна хрень, па якой можна ўскараскацца. Вось ёй можна, зараз зразумела, чаму там толькі палова шляха можна дабрацца наверх. Я зараз прагарнуў адзін раз і правяраю, што я магу з гэтым зрабіць. Так, ну гэта спалучана і так. Гэта там нічога новага. Што яшчэ можна цікавага знізу пралезці? Вось там, дзе я знаходжуся, вось там справа, можа быць, можна нешта зрабіць зараз. Не, нельга наверх. Можа быць, зараз з-за таго, што яно спалучана па-іншаму, я магу нешта новае зрабіць? Не, там нельга. Зноў жа цішыня. Лухта нейкая. Давайте пракруцім яшчэ раз. Таму што я не бачыў пакуль што нічога цікавага. Цікава колькі пазіцый увогуле ў гэтай штукі. Так, было 240, зараз 0. Прокручиваем. Яны, типу, по ідэі, у вялікай колькасці павінны былі спалучацца, просто зараз перасталі. Так, зараз эта штука прыводзіць нас наверх. Вось тут можна будзе падняцца. А дзе там можна было падняцца, паспрабаваць увогуле? Я так разумею, гэта вось яна і ёсць. Давайте паспрабуем вярнуцца, зараз пераскокнуць на іншае месца. Трэба ж яшчэ зверху паспрабаваць спускацца на ўсе гэтай штукі. Не толькі знізу караскацца, просто глядзець яшчэ што-небудзь. Так, адсюль я магу трапіць уверх даволі хутка. Праз правы бок. Вось, ну і калі заўважыць, тут таксама рукі ёсць, якія трымаюць кнігі, і вось для гэтых рук па сутнасці сваёй гэтыя кнігі якраз такі ў самы памер, і бачна, што яны чапляюцца гэтыя рукі за шафы. Мне, конечно, вельмі спадабалася тэорыя таго, што мы насамрэч у мікракараблі. Настолькі... Опс, продавіла. Настолькі гэта мне падабаецца тэорыя, што, блин, яна была бы крутая, калі б гэта была бы праўда. Вось. Але тады атрымліваецца больш месца застаецца для тэорыі таго, што мы падарожнікі ўсё ж таки іх былі жывыя біялагічныя істоты, таму што інакш не складваецца хрень з перлінамі, тыпу як яны ствараліся. Ім дакладна патрэбны былі целы, і гэта іх целы падарожнікаў, яны вельмі па памерах былі падобныя на гэтых самых. Блин, там шатла няма. А я магу зачапіцца дзе-небудзь? Вось там платформачка невялічкая. Вось. Зараз спрабуем наверх залезть. Вось. І вось тут яно абрасло, і я тэарэтычна магу залезть наверх.
Ёсць. Забраліся. Яно сполучаецца там вышэй ці не? Чым-небудзь. Ай, не дацягнуўся. Так, спалучылася з іншай трубою. Вось так можна наверх залезці. Так, я так разумею, мне яшчэ далёка. Я не упомню, где мы там выберемся. Ага. Так, мы у гэтай частцы, якая была, дарэчы, дагэтуль зачынена. Так, вось она прамёрзлая частка корабля. І гэтыя дзверы можна адсюль адчыніць, так? Яны дагэтуль былі зачыненыя. Усё. Глядзіце. Гэтая штука мне зараз дазваляе запускаць шаттл. А, не, пачакайце, шаттла няма, але калі я праверну ніжнюю частку, то я магу адсюль перасоўвацца. Альбо я нешта туплю. А, вось гэтыя дзверы не былі адчыненыя. Тая была. Вось, і зараз яно складваецца. Цудоўна. Я магу яшчэ нешта тут натыркаць. Просто па сутнасці мне застаецца зараз уніз спусціцца, прагарнуць яе, выбрацца наверх і паверху трапіць зноў у ніжнія часткі ў сховішча, напрыклад. Бо мне адкрываюцца новыя здольнасці, так? Пытанне толькі, што я яшчэ магу тут пашукаць. Можа быць, неяк... Блин, тут яшчэ аглядаць. Вось гэтую штуку было бы добра агледзець да канца. Я не даагледзеў, мне падаецца, гэта правал сам по сабе. Пам-пам-пам. Я, можа, так і зараблю. Мне насамрэч, для даследавання яшчэ прям гіганцкая колькасць месца. Так, гэта штука спалучана. Тут зверху, падаецца, нідзе не упасть. Так. Вось гэта цікава было б паглядзець, куды я магу тут упасть. Таму што тут зараз ёсць неспалучаная дэталь. О, давайте вось яе паспрабуем. У нас яшчэ неправераных месцаў. Прям да халеры. Так, трапляем у Nexus. І ад Nexuса просто упадзем уніз. Паглядзім, куды мы трапім. Вось гэта фішка, яна прям крутая. Мне падаецца, калі б яна была не абавязкова ў схаванай канцоўцы, гэта было бы лепей. Таму што гэта дадатковы яшчэ майндфак у гульні, які можа вельмі зацікавіць і, тыпу, ну, увогуле. О, Мел. Упершыню, калі я сустрэла цябе ў руінах, я зразумела, што я магу зрабіць больш. Штосьці, што будзе працягвацца, што будзе працаваць даўжэй. Тое, што застанецца, вось так правільней было б перакласць. І я магла бы вырашыць для сябе, ці яно варта таго. О, дарэчы. Рад. Вітаю, кліент. Былы кліент, я павінен сказаць. Воркшоп закрыўся. Калі ты не чула навіны ад Мел, я бы прапанаваў табе размаўляць з ёю. А што да мяне, мне вельмі хочацца зноў адправіцца ў дарогу. Шмат месцаў, якія я яшчэ не бачыў. Абсерваторыя, пакой... О, дарэчы, пакой усталявання. Там, дзе усталёўвалі ў перліны. Такі ёсць. Бібліятэка, мы там не былі нідзе. І яшчэ так шмат капелюшаў, якія можна зарабіць. Але ў гэты раз самастойна. Больш не спадзявацца на Мел, я ўжо ўсё ж такі дарослы юніт. Ніякіх больш дзвярэй, аднак. З імі я ўжо скончыў. Акрамя таго, ты ж не будзеш заўсёды паблізу, каб дапамагчы мне.
Да боже ж, яго то столькі каламбураў ён там просто генеруе, я гэта вам не паспею. Там Meltdown, мелатанін, ну карацей ён назвы накідвае, месца новае. Вось адсюль я зараз прыйшоў з гэтага боку, так? Я тут зараз магу праваліцца ўніз. Шаттл куды-небудзь... Ага. Унізе перашкаджае яшчэ адзін шаттл? Што? Унізе ёсць яшчэ адзін шаттл. А як я магу... Блин, мне патрэбна тады падставіць пад сітуацыю, дзе зверху не будзе ніякага шаттла. Наадварот, дзе я магу проста ўпасць. То бок абламаны кавалак, можа, які. Блин, не тое, што я чакаў, конечно. Это то яшчэ пазл. Па сутнасці, мне ў ідэале было бы паглядзець усе камбінацыі па ўсіх варыяцыях патыркацца зверху ўніз і ўніз уверх. Блин, зараз эту камбінацыю сабраць яшчэ. Так. Глядзіце, нам патрэбна зноў уніз вярнуцца. Давайте вось сюды. Это бліжэйшае, можа быць, будзе. Тут я ўпаду ўніз, пракрушу кола яшчэ раз. Мне патрэбна зразумець, колькі ўвогуле пазіцый у кола. Потому что тут даследовать и даследовать. Яно комбинации и комбинации. Я могу засядзецца. Яшчэ якая штука, глядзіце, чат. У мяне ёсць уже доступ да стыкса. Стыкс ўжо прям доступны і ёсць у мяне. Мы можам сёння нават яго пачаць. Вось, просто Міо хочацца зрабіць другую канцоўку, але тут канфліктна, мне хочацца і ў стыксе пагуляцца. Вось, другую канцоўку яшчэ рабіць даволі доўга. Ну, наколькі я зразумеў, там босаў сваіх хапае. І яшчэ дадатковая гісторыя, хацелася бы скончыць Міо. Прям скончыць, у сэнсе, што я ўжо буду ведаць, што я прям усё, што магчыма зрабіў, вось прыкладна тое, што мы зрабілі з Hollow Knight'ам. Вось, калі асноўныя канцоўкі ўсе атрыманыя, там у нас пантэон толькі, падаецца, застаўся. Вось, таму, можа быць, мы сёння возьмем, яшчэ пагуляем яшчэ ў Міо, я думаю, 10 паўгадзінкі. Я паспрабую разобрацца з гэтым пазлом. Ай, вось яно вярнула назад на папярэднюю пазіцыю. Пачакайце-ка, гэта вось 240. З яе пачалася ўся сітуацыя, так? Так, з яе мы і пачалі? Альбо не. Альбо я блытаю. Так, давайте варыянты. Дзе я магу зваліцца ўніз? Вось тут я магу зараз зваліцца ўніз. Вось тое, што я толькі што рабіў. Я магу паўтарыць тую ж самую камбінацыю, проста зверху прайсці і ўпасць. Я магу, в прынцыпе, тут і на шатле падняцца. Вось, таму я прапаную, мы яшчэ паўгадзінкі пасядзім у Міо. Я паспрабую хоць штосьці яшчэ новенькае адкрыць, таму што я думаю, шмат цікавага можна знайсці. І пасля гэтага мы пойдзем у стыкса. Я, дарэчы, паспрабую яго на геймпадзе пагуляць. Раз уж у мяне блізка, але стыксаў я ў асноўным праходзіў на клавіатуры. Вось. У гэты раз паспрабую, мне цікава проста, як яно адчуваецца на геймпадзе. Калі не спадабаецца, то я можа на клавіатуру мышу пераключуся. Вось, дарэчы, гэтае месца для перасоўвання не такое ўдалае, таму што тут некалькі ліфтоў патрэбна карыстаць. І яшчэ бегаць даволі нармальна. Чакайце-ка там гук нейкі. Быццам бы Фрей штосьці робіць. Зараз буду. Не, падаецца, нічога такого. Мол, тут пакрыху расслабляецца на сваім новым месцы. Яна, па сутнасці, проста расказвае, што, блин, яна ўсё ж такі занадта шмат яе Хайлін ганяла. Вось, зараз яна нарэшце адпачывае і вучыцца адпачываць, карацей.
Я дэмку з геймпаду спрабавала, было прыемна. Я не ведаю як, але яны зрабілі, ну, звычайна падобныя гульні, асабіста ад трэцяй асобы, мне зручней на геймпадах. Ну, звычайна. Акрамя, калі гэта нават шутаны ў большасці сваёй, нармальна. Вось. Але канкрэтна стыкс ён трошкі дзіўны нейкі. Хаця я хацеў бы мець магчымасць кантраляваць сабе хуткасць руху. Ну, тыпу, гэтага немагчыма атрымаць на клавіатуры больш дакладна, таму што на геймпадзе ты, па сутнасці, наколькі адхіліў стік, настолькі ты хуткай рухаешся. Ачмурэнная здольнасць. Вось. І рукі стамляюцца трохі менш, таму што ты націскаеш не ў адну кнопку, там, тыркаеш і альбо тапаеш па ёй. Вось. А проста трошкі адхіліў стік і ходзіш сабе. Вось, таксама прыемна. Ось, але стыкс чамусьці мне для дакладнасці скокаў было прыемней на клавіатуры, падаецца, заўсёды было. Хаця я зноў, можа, пытанне звычкі выключна. Так, зараз мы скарыстаемся тэлепортам. Трэба толькі зразумець, дзе мне там, куды выскакаць. Не тое, вось гэта. Дзе я магу тут праваліцца? Вось тут можна праваліцца, паспрабаваць. Просто там шатла не павінна быць, калі я правільна разумею. Таму што там разваленая, па сутнасці, труба. Вось, і мы проста ўніз падаем. Тут ледзяны кавалак, а ўнізе... Што цікава, хутчэй за ўсё, гэта шлях у адзін бок. То бок мы зараз упадзем, і калі пройдзем палову трубы, то далей мы ўжо не зможам прасунуцца. Вось, бачыце, тут няма ніякай падставы, каб падымацца ўверх. Мы тут не былі. Новая тэрыторыя. А тут шаттл ёсць. Разблакаваць шаттл. І вось зараз ён можа рухацца наверх тады. Што гэта за месца? Так, это дзверы зачынены з іншага боку. Мы ў новай лакацыі, мы не ведаем, што тут. Няўжо мы на паверхню проста карабля выберемся? Мне падаецца, што так. Так. Воу! Вы паглядзіце. Ядро вялікае. Это ядра, якія старыя дастаю з роботаў. А яна нешта з ім робіць. Чмуры... Оу. Яна напітвае яго. Яна робіць гэтыя пярлінкі, якія ўнутры роботаў знаходзяцца. Яна робіць гэтыя ядра. Вось яно, чаму яно так выглядае. Яна потым замыкае яго, пакрывае і адпраўляе. Куды ты адпраўляеш іх потым? Вокам ацэньвае. Crucible. Лінія прадукцыя. Там новы юніт кіпер. Справа стаіць. І новае ядро пайшло. Месца, дзе яны, па сутнасці, ствараюць новыя пярлінкі, якія ідуць у роботаў. І гэта ўсё абсалютна, у закрытай палове гульні, якую вы хрен здагадаецеся. Томо. Гэта якраз такі той юніт, якога шукаў гэты, як ён. Забыўся. Той чел, які нас рамантуе, паляпшае з імёнам, гэта моё слабае, просто крыптаніт мой, я не запамінаю іх. Томо, карацей, Томо шукалі. Я не ведаў, што Томо гэта ахоўнік крыві, насамрэч, Томо. Міо, з усіх юнітаў я не чакаў цябе сустрэць тут. Гэта месца небяспечнае, табе лепей вяртацца ў Celestial Bay. Гэта ён не... Томо, ты не ведаеш? Яго няма, Celestial Bay поўнасцю разнесены. Ужо як 300 гадоў. Акрамя... я разумею, хто цябе паслаў. Гэта мадыфікацыя на тваім фрейме, толькі Самск мог штось такое зрабіць. Дарагі Самск. Было пытанне толькі часу перад тым, як ён знойдзе мае нататкі і пойдзе за мною. Усё ж такі няма ніякага спосабу яго спыніць. Пярлінкі гэта сэрца ці мозг? Адначасова і тое, і другое.
Гэта тое, што прымушае юніты працаваць. Вось гэтай пярлінкі, якія яны робяць, гэта не пярліны, вось гэтыя здаравенныя, якія шыічныя моцныя штукі. Гэта мікраштукі. Там вось бачыце, як нервовая такая сістэма. І яны выкарыстоўваюць брудную ваду, вось гэтую дрэнную, каб напітаць пярліны, стварыць іх і потым выкарыстаць у новых юнітах. Так і нараджаюцца новыя юніты. Толькі пытанне, яна робіць даволі шмат пярлін. Бачыце, гэта, ну, яна цягне і цягне іх. Караблю столькі не патрэбна, куды яны адпраўляюцца? Я зараз яшчэ раз назіраю, вока паглядзела і... Яна выкінула яе. Пярліны проста не атрымліваюцца. Кожную пярліну, якую яны робяць, яна проста не атрымліваецца. Яны ў браку ўсе сыходзяць. Яны не праходзяць праверку. Так. Добра, я сустрэнуся з ім. Ён заслугоўвае гэтага. Але я не адступлюся, што бы ён не сказаў. Я так блізка, каб зразумець, што ж не так з Crucible. Crucible — гэта якраз таки месца народжання нашага ўсіх. Разумееш, хуткасць, з якой дэградуюць яе пярліны, занадта высокія. Самая лепшая моя ідэя — это праверыць ваду на ўваходзе, якую яна адпраўляе. Альбо, магчыма, гэта неяк звязана з працэсам крысталізацыі. То бок яна, па сутнасці, новыя пярліны, якія яны робяцца, яны адразу ў дрэнным стане. То бок яны не пражываюць літаральна, вось яна ствараецца новая пярліна і адразу ламаецца. У любым выпадку абедзве гэтыя рэчы трэба праверыць. Праверыць тое, адкуль ідзе вада і працэс крышталізацыі. Так. Але, як я і казалі, Тому гэта яны. Так. Але, як мы і казалі... Але, пачакайце, чаму сам кажа пра Тома ў множным ліку, а Тома кажа пра сябе ў адзіночным? Я нешта блытаюсь. Як я і казаў, гэта вельмі небяспечнае месца. Я нават не ўпэўнены, як увогуле атрымаць гэтыя справаздачы. Так, ты ў гэтым не абавязаны. А вось і Самск. Тома, нарэшце, ты ў парадку? Тебе патрэбна ремонт? Я ў парадку, Самс. Прыемна цябе пабачыць, мне цябе таксама не хапала. Чаму ты мне нічога не сказаў? Я клапаціўся. Чтобы калі трэмор сэрца да цябе дабраўся. Нам прыйдзецца шмат аб чым паразмаўляць па выгляду. Меў, калі ласка, і я не паспеў прачытаць. Вось чаму важна проста максімальна хутка чытаць. Што яны кажа, типа, альбо чытаць увогуле і потым сэнс асноўны. Тут правал нейкі. Блін. Тут унізе ёсць яшчэ месца. Не хапаю версіра ў гэта месца увогуле. Кальшыра... Я вельмі баяўся, што я цябе таксама пабачу зваряць целам. Я бы табе сказаў аб гэтым. Так. Я лепей проста прачытаю. Добра. Яны, карэцей, проста абмяркоўваюць, што... Ну, вельмі хваляваліся, што кожнага з іх могуць проста забіць па сутнасці. Ну, вось гэта вар'яцтва. Декей, як яны кажуць. Усё ж такі, я так разумею, тыя, з кімі я змагаюся, гэта ўсё ж такі... Пачакайце-ка. Зноў размова. Я могу запускаць его з вами яшчэ дыалогі. Просто, па сутнасці, я так разумею, што ўсё ж такі гэта былі жывыя істоты, а тыя, з кім я змагаюся, гэта не падарожнікі. Гэта ўсё ж такі проста звар'яцелыя юніты. Вось, іх нагнаў вось гэта декей. Пярлінкі сталі ламацца, па сутнасці.
Я пропустив там одну фразу, мені падаецца, вона вельмі важная была для ось якраз таки майго непаразумення вось бегучага. Да рэчы, што цікава, тому у ідэальным стане. Калі заўважыць здароўе іншых юнітаў, можна пабачыць на маім здароўі, у мяне 4 адзінкі пашкоджаныя. Гэта па сутнасці трэмара дастаў нас. Вось, і ён будзе пакрыху нас забіваць, а вось у яго не, у тому ўсё парадку. Вось, і Тома не ведаў, што адбылося з вокам. То бок, і таксама ён абсалютна быў 300 гадоў ён не ведаў пра тое, што, ну, там наверсе адбылося. Цікава, што забіла астму, ну, то бок вока. О, вы паглядзіце, упершыню такую ваду бачу. А, божухна. Там нешта жестненькое адбываецца, чат. Что тут нахрен такое? Яно быццам бы спыненая. Ага, гэта ўсё ж таки шкодзіць, добра. А ў чым сэнс, чаму яно не запушчана? Просто ў веры дакладна не пралезці з таго, што там, ну, вось так усё выглядае яно. Я так разумею, гэта мясцовы шлях болю зараз будзе. Па выглядзе таго, што я бачу, гэта мясцовы шлях болю. О, до речі. Добре. Тут паўсюль нешта адбываецца. Так. Не, я скажу, міў кайфовая. Ну, типу, нечакана шмат чаго, і яна ўсё глыбей і глыбей становіцца. То бок, дзесьці ў гэты момант Hollow Knight, ніякай прэтэнзіі да Hollow Knight, мне, насамрэч, структура Hollow Knight падабаецца больш. Але ў Hollow Knight у пэўны момант ты як бы ведаеш, што табе засталося, нават без нейкіх там падказак, ты просто ведаеш, што табе засталося зрабіць. Тут гульня кожны раз спрабуе зрабіць так, каб ты не прайшоў яе далей. Монстр шляхаў болю ў жонт. Ну, мне патрэбна шлях болю праходзіць. Типу, вы ведаеце, як гэта працуе. Каб мне дакладна ўсё добра было, мне патрэбна... Вось пачынаецца. Вось гэтая хрень. З таймінгамі, і там прыйдзецца яшчэ паклупацца. Да рэчы, по-мойму, адно з выпрабаванняў гэта прайсці Crucible. Чакайце-ка, я памыляюся ці не? Зараз я полезу на сайт, пагляджу. По-моему, одно... Ага, скончыць Crucible без удараў. Гэта на тым же самым узроўні, як знайсці пярлінкі вось гэтыя. Гэта таксама выпрабаванне. То бок вось гэты Crucible, тое, што я раблю, калі я зраблю гэта без удараў, я не ведаю, правда, у які момант ён лічыцца, што я яго пачаў рабіць. Вось, ён будзе, гэта лічыцца таксама за... А, я думаю, што будзе зараз штосьці будзе, але нічога не адбылося. Опс. Ну, карацей, калі прайсці без удараў, то мы атрымліваем гэты яшчэ адзін ключик. Але без удараў не атрымаецца ужо. Я не ўпэўнены, што лічыцца, у які момант яно лічыцца без удараў. Блин, зачапіла мяне там. Таму я не буду гэтага рабіць. Ну яго на... Блин. Ну яго нахрен. Самая праблема тут, гэта трэба ж навучыцца гэта ўсё рабіць. Блин. Пачакаем. Шлях болю гэта ўжо Hollow Knight вайне. Ну, па сутнасці так. Я думаю, што ідэя... Блин. Што ідэя это ў Hollow Knight была ўзята. Але ў Hollow Knight гэта было як дапаўненне, то бок гэта не... Гэта матэрыял, які быў DLC-шкай даданы. Да, блин. Гэта матэрыял, які быў даданы DLC-шкай, а тут гэта... Не. Гэта частка гульні асноўнай, сакрэтная на канцоўку нават абавязковая. Блин.
Добре. Я так розумію, що це тільки початок Crucible увогуле усієї локації. Помпу активувати. Тільки не кажіть мені, що зараз вона почне підійматися. Так, почне підійматися. Добре. Тут так само буде підійматися, ні? Ні, не буде? Добре. Треба таймінг. А, тут потрібно було потягнутися, ось у чому прикол десь. Так. Ага, а я повинен был долететь неким чином? Что за хрень? Там просто настолько далеко, что я прям не уповнен, что я могу долетать так. Блин, зачепился. Ну, зараз кожен раз чекать, покуль один уровень хотя бы вернется. Блин. Потому что иначе мы так помрем. Не отрималося то, що я хотів. Я хотів знову зачепитися за стіну, тому що таймінг був неудало. Ніяк не отримлюється у мене з таймінгом. Не дотягнувся. Ладно. А як у мене так отрималося в попередній раз? Було не так складано, я скажу. Блин, клятая бомба. Клятая бомба. Я думаю, что варто просто взять и заскокнуть туда, залезть и только тогда на бомбочку скакать. Вот так. Это будет простей. Блин. Не у той бок ударил. Ну, короче, нормальный такой сегмент. Мясовый шлях болю, это справді буде так. Там подається критичка некая. Ага, там уверх. Зрозумів, і тоді ми прилетим. Все нормально, зрозумів. То бок сам по собі паркур не такий складаний, як у шляху болю. Проблема місцевого паркура виключно у тим... Зараз. Оп. Проблема гэтага паркура толькі ў тым, што ён разлічаны на... ну, калі у вас няма здароўя вось рэгенеруючага, як зараз у мяне, то гэты паркур — гэта такая балючая хрень. Это просто жесть. Так, бомбачкі плывуць просто ў гэтай хрэні. Няўжо гэта тое, што падаецца туды у Crucible? Блин. Зараз мы сабе атрымаем яшчэ блок. Оп. Опс, запароў сам конец. Там яшчэ ёсць магчымасць праверыць, тыпа, далей. А, цікава, а я магу неяк карот тут зрабіць? А, не, яны прям скрозь воду там з'яўляецца. Не атрымаецца. Давай, броня, з'яўляйся.
Ай. Не дотягнулся. Там просто, по ідеі, можна полезти там, де одразу бачно, ну, куди я глядел. Ой. Можна одразу скокнуть уверх, а можна полезти далей. І я ось жадаю далей полезти. Мне вельми цікаво. Подається нельга. Опс. Ниточки не туди випустив. Я думаю, ще 15 хвилинок, і ми пойдем у Стикса. Потому что гэта можна даволі доўга так лупаць. Добралися. Опс. Не доскокнул. Так, это, я так разумею, скарот насамрэч. Каб вяртацца назад, калі я пажадаю. Потому что шлях наперад павінен быць тут. Альбо не. Альбо я нешта не разумею. Ага, зразумеў. Жорстка там, конечно. І гэта ж яшчэ патрэбна ведаць, што там адбываецца. Давай, падымайся, падымайся. Вода. Вось яна вяртаецца. І зараз ідзе назад. Ну, блін, зноў жа я паспяшаўся. Дарэчы, трэба карыстацца гэтым часцей. Не паспеў. Просто ударамі ў паветра можна вось так заставацца. Вось што важна. О, блін, не халера сабе згубіў там. Давайте-ка мы... Я амаль сабе забіў, насамрэч. Я не заўважыў гэтага. А божух на бомбочки. Клятые бомбочки. Ненавижу. Зараз придется жакать, пока наверное, наверх поднимется. Просто цікавы факт. Я застаюся на паверсе і яшчэ магу рухацца наперад крыху, пакуль б'ю ў паветра. І гэта можна пакарыстацца ў паркуры. Я мог бы, дарэчы, там просто праскачыць. Падаецца. Вось так. Бачите? Про. Было бы добра, конечно, нейкі скарот мець. Знову актываваць помпу. Блин. Ну, короче, я буду гэтым зараз карыстацца з-за таго, што я затрымліваюся і магу чакаць ваду спакойна. Давай, падымайся.
Вода. Ось він набирається зараз. Заповнило. Блін, трохи не доударив. Там, де повинен був. Ай! Мінус того, що я рухаюся наперед падчас гэтай хрені, у тым, што я магу на шипы нарвацца на гэтыя, якія мяне імгненна з'ядаюць. Без удара тут, конечно, прайсці гэта нармальнае выпрабаванне, але яно хаця бы зразумелае, ну, калі ты знайшоў гэтае месца, то яно вельмі зразумела, што тобі патрэбна рабіць. Блін. Калятая хрень. Мне здароўя амаль не засталося. Яны робяць даволі файную штуку, дарэчы, калі мяне рэсеціць назад, мне не патрэбна чакаць таймінга нейкага, я магу саскочыць уніз адразу. Праблема мая ў тым, што я, ну, тое, як я раблю, я вяртаю сабе адзін узровень здароўя, і гэты адзіны ўзровень здароўя якраз такі не паспявае адрэгеніцца, калі мне ўжо патрэбна скакаць уніз. Да, блін. Там, можа быць, трэба ударамі, карацей, дабірацца уніз. Трэба было працягваць ударамі біць. Ну што мне? Я тут памру. Я, калі не буду так цярпліва чакаць кожны раз сабе рэгенерацыі, то ні халеры я тут не перажыву. А там наперадзе яшчэ далёка, ну, калі паглядзець. Вада падымаецца. І хутчэй за ўсё я пад таймінг вады павінен там наверсе захраснуць. Это прям жесть. Ай. Вы зараз я павінен дачакацца. Ось тут. О, блін. Калі ласка, пратрымайся. Ай-яй-яй-яй-яй. Жесть сегмент. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Чат. Я думаю, можна на зараз вярне. Так, на самы пачатак Crucible. Ух, гэта, карацей, там жесть. Там просто альбо супер цярплівасць трэба мець, каб чакаць кожны раз перад пачаткам новага сегмента, чакаць да таго, як вярнецца адно здароўя, а гэта доўга. Я прям, мяне цярплівасці не хопіць. На гэта мне цярплівасці не хопіць. Я бы хацеў, ну, тыпу, спрабаваць, працягваць спрабаваць далей. Ось, таму што вось гэта яшчэ нармальна, там пачатак пачынаецца нармальна. Але тэарэтычна яго можна рабіць з гэтым самым ужо. Ну, без удараў. Я здольны, як бы, думаю, упэўнены. Таму што мая асноўная праблема гэта навучанне. Ну, як і ў прынцыпе ў любой такой хрэні. Самае складанае гэта спачатку навучыцца. Оп, і вось я сабе адзін удар атрымаў, напрыклад. І гэта ўжо, можна сказаць, рэстарт усяго гэтага. Ось, тэарэтычна, калі ўжо ведаеш, што рабіць, то як бы значна прасцей. Просто я думаю, што на гэтым мы будзем скончваць, таму што до конца я не ведаю, якая доўгая гэтая паласа, яна можа быць капец якая доўгая. Так.
Ага, забыўся ўжо, што там робіцца. А, там эту ж бомбачку можна ударыць з іншага боку. Добра. Я на гэтым буду скончваць. Там, ну, у сэнсе не стрым, я буду скончваць з Міо. Я адпраўлю сёння гэтае самае, пацверджанне тое, што я зрабіў адно выпрабаванне. Вось. І зараз мы будзем тады Міо увогуле стане на паузу. Можа быць, мы яе даскончым. Хацелася б, таму што цікавая штука, я не даведаўся ўсё яшчэ другой канцоўкі. Мяне гэта будзе вельмі трывожыць. А на гэтым я пераключаюся на Стыкса. Стыкс уже выйшаў для мяне, ён будзе даступны 19-го, то бок заўтра для ўсіх, але для прадзаказаў, а я прадзаказаў, і будзе шкада не скарыстацца прадзаказам таксама. Зараз палезем у Стыкса. Хутчэй за ўсё мы пабачым тое ж самае, што мы бачылі ў дэмцы, але ну ўжо як бы пачынаем, будзем далей праходзіць Стыкса, і тое ж самае ён стане на наступным тыдні, будзем панядзелак, аўторак і сераду гуляць далей у Стыкса. Можа вернемся да Міо, да прайсці Crucible і ўвогуле сюжэтку трохі пазней. Можа быць. Калі не, вы можете заўсёды галасаваць за яе. Я буду гуляць у яе па пятніцах, там альбо ў чацвер, то бок вы заўсёды можете за яе прагаласаваць, каб гэта адбылося хутчэй, каб вы хутчэй пабачылі працяг. Вось, але асноўнай гульнёй пакуль стане Стыкс. Добранька. Справа не даеце насалоджвацца шляхом болю. Не справа, не. Стыкс у нас, Стыкс. Але ў статусе элітнага гульца-тэстера. Ну, насамрэч, тыпу, з Міо мне ключик быў прадастаўлены, я ўжо казаў, гэта промо-ключ, які як бы ёсць. Я магу атрымаю, хутчэй за ўсё, калі нічога дрэннага, там нейкіх праблемаў не будзе, я ўпершыню карыстаюся гэтай платформай і такое раблю. Я дагэтуль ні разу не атрымліваў ключы. Ну, я атрымліваю ключы час ад часу бясплатныя, але звычайна гэта гульні, якія не зусім вартыя ўвагі. Я бы нават просто так, каб прыкалдэсу пабавіць час, такое вам бы не паказваў. Таму, а вось Міо зацікавіла візуальным стылем, але як апынулася, гэта крутая гульня, прям крутая гульня. Яна вельмі вартая ўвагі. Вось, і ў мяне будзе ключик на Міо, я змагу яго зараз ужо падзяліцца з вамі, разыграць яго. Адзінае што, патрэбна яго яшчэ атрымаць. Вось эту штуку я зраблю сёння. Добра, зараз пераключаюся на гэтага самага, на Стыкса.